Вітанкі, 3 рэчы, калі ты працуеш дома. Здаецца, што прынтер і сканер гэта тое, што спрашчае твоё жыццё на 100%. Цябе больш не трэба шукаць цэнтр друку, каб надрукаваць ці сканаваць дакументы для працы ці на візу. Гэта вельмі зручна і даволі добра эканоміць твой час, тым больш што не займаеш шмат месца і не патрабуеш шмат сіл у эксплуатацыі. Дадаткова ты маеш магчымасць раздрукаваць свае улюблёныя скетчы і гагатухі. Такі стол дадае твайму целу мабільнасці. Ён таксама дапамагае разгрузіць твае косткі, палепшыць настрой і фізічны стан. Калі патрэбна, можна таксама зрабіць стол ніжэй, калі вы любіце весці справы ў ніжным рэгістры. Апошняе гэта волкпад ці сцежка для пешага руху. Калі у вас таксама ёсць праблемы з дасягненнем 10 000 крокаў у дзень, тады волкпад дапаможа вам у гэтым. А якія рэчы вам дапамагаюць дома? Напішыце, калі ласка, у каментарах і дзякуй за прагляд.